Здаўна сыравінай для прадзення з'яўляўся лён. Сеялі лён у маі, пачыналі праць у кастрычніку. Перад сяном з'яўлялася драўляная палачка, тонкая зверху і патоўшчаная знізу, а яшчэ кудзель намотвалі на прасніцу. Лапатападобную прасніцу рабілі з суцэльнага кавалка дрэва. Калаўрот – гэта прылада працы для механізаванага прадзення лёну і воўны. У нашым музеі прадстаўлены калаўрот-стаяк. Для намотвання ніткі на цыўкі ці насуквання выкарыстоўвалася сукала. У валік устаўляўся металічны стрыжань, на які надзявалася цэўка. Вярчэнне дасягалася хуткімі рытмічнымі ўдарамі рукі па валіку. На цэўку насуквалі ў точную пражу. Уток – гэта папярочная нітка. Потым цэўка ўстаўлялася ў чаўнок, ён быў патрэбен у працэсе ткання. У сакавіку, калі дзень павялічваўся, у хату прыносілі ніты, бёрда, налажвалі кросны. Пачыналі наладку кросін з навівання падрыхтаванай асновы. Расплятаючы аснову, яе пастаянна часалі драўляным грэбнем для раўнамернага размеркавання. Нацягваючы, накручвалі на навой драўляныя валікі. Для ўтварэння зева ў аснову прапускалі дзве вузкія чыгуначныя дошчачкі, якія перасоўвалі памеры накручвання асновы. Наступны этап – накідванне асновы ў ніты. Парадак прапускання асновы ў ніты і іх колькасць залежалі ад узору будучай тканіны. Аснову прапускалі ў бёрда, звязвалі па некалькі нітак разам. Прадзявалі пруточак і замацоўвалі яго на навоі. Ніты злучалі з панажамі і пачыналі праць.